Дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, ды што за вечар сёння такі сонны? Ага, і сумны. О, гэта каму тут сумна? Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. А, А? дзядуля Дабрадзей, прывітанне. Салют, нам сумна. Мае даражэнькія, а як можна сумаваць, калі на свеце столькі цікавых гульняў? Ну, якія, напрыклад? Мы ўжо ва ўсе гульні перагулялі. Так. Ой, ва ўсё, ва ўсё. Ага. Ніводнай гульні не засталося. А ў жмуркі гулялі? Гулялі. А ў фанты? Гулялі. І ў хованкі І ў гулялі. кракадзіла. Сапраўды шмат гульняў вы ведаеце. Нам бы якую новую гульню. А ў казачны калейдаскоп вы гулялі? Не. А што гэта за гульня? О. Дзядуля Дабрадзей, навучыце. О, адразу павесялелі. Ці тое яшчэ будзе. Для гэтай гульні нам спатрэбіцца мой чароўны куфэрак А што яшчэ? і наша фантазія. А яе ў нас колькі заўгодна. Тады можам пачынаць. Стойце, стойце, а якія правілы? А правіла адно, каб цікава і весела было. А ўсё астатняе зробіць наш чароўны куфэрачак. Ну што, пачынаем? Пачынаем. Куфэрак чароўны, зрабі ласку, ствары для нас казку. Жылі-былі на свеце ліска і яноцік. Ля-ля-ля. Прывітанне. Салют. Былі яны найлепшымі сябрамі. Але аднойчы прыляцела злая чараўніца, паглядзела на сяброў і кажа: « Хе-хе-хе, я вас хуценька пасвару, і ператварыла іх у ваўка ды зайца. Ой, я воўк. А я зайка. І ты мяне зараз будзеш лавіць? Ой, баюся, баюся. Зайка, з чаго ты ўзяў? Ваўкі так заўсёды робяць, крыўдзяць зайчыкаў. Ха, яшчэ чаго? Я лепшых сяброў не крыўджу і не лаўлю. Хіба толькі ў даганялкі. Давай ты мяне лаві. І злаўлю. Убачыла злая чараўніца, што не змагла пасварыць сяброў. Раззлавалася. Ну, на гэты раз і ў мяне паскачаце. І ператварыла іх у матылька і лаўца. Цяпер, думала чараўніца, вы ў мяне не пасябруеце. Які прыгожы матылёк. Асцярожна, крыльцы не памні. А я і не збіраюся. Ага, не збірайся. А сачок у цябе тады на што? І праўда, на што ён мне? Ай, не буду я цябе крыўдзіць, матылёк, не бойся. Лепей на фотаапарат здымаць буду. Ой, здорава! А потым фоткі падорыш. Абавязкова. Стань, прыгожанька. У цябе будзе зараз фотасесія. Ура! І на гэты раз нічога не атрымалася ў злой чараўніцы. Зразумела яна, што сапраўднае сяброўства нікому не парушыць. І знікла. Вось гэта я разумею. Вось гэта гульня. Ага. Дзякуй вам за яе, дзядуля Дабрадзей. Калі ласка, я вельмі рады, што вы болей не сумуеце. Ой, дзядулечка, а давайце яшчэ пагуляем. Казачны калейдаскоп. Абавязкова, толькі заўтра. Бо зараз мой чароўны куфэрак падказвае мне, што час глядзець мульцік. Вы ж не хочаце яго прапусціць? Не-не, мульцікі мы таксама вельмі любім. Асабліва, калі яны казачныя. Ага, іншых не трымаем. Тады глядзім. Ага. Куфэрак чароўны, дапамажы, цікавую казку нам пакажы. Ну як, спадабаўся мультфільм? Вельмі. А? Дзякуй, чароўны куфар. Дзядуля Дабрадзей, толькі вы не забудзьцеся заўтра з намі пагуляць у казачны калейдаскоп. Вы ж абяцалі. Не забудуся. Гэта моя таксама любімая гульня. Ну, а цяпер хуценька адпачываць. Зубкі чысціць. Тварыкі і лапкі мыць, і ў ложачкі. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца. Сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі, Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.